Прывітанне, сябры! Сёння гатуем жыле з чырвонага і белага віна. Для гэтага нам патрэбна ўзяць 60 грам белага желаціну, заліць 2 шклянкамі кіпню, а калі желацін распусціцца, уліць яшчэ 2 шклянкі кіпню. Укласці 600 грам цукру, уліць 3 шклянкі віна, адсадзіць праз сіта сок з 2 або 3 лімонаў, памяшаць, каб цукор разышоўся, давесці да кіпення. Калі з-пад шуму пачне паказвацца чыстая вадкасць, працадзіць і разліць у форму і паставіць на лёд.